Легенда БТ Ігор Стасевіч трэнуецца ў Барысаве. У студзені 40гадовы паўабаронца пакінуў АТРАУ. Цяпер ён хоча вярнуцца ў ЧБ і завяршыць кар'еру на радзіме. Але ёсць адна дэталь – чорны спіс Міністэрства спорту, у якім Стасевіч знаходзіцца са снежня 2021-га. Менавіта праз гэта апошнія сезоны ён правёў у Расіі і Казахстане. Спробы вярнуцца былі і раней. Улетку 2022-га, пасля заканчэння кантракту з расійскай «Чайкай», ім зацікавілася мінская «Дынама», куратарам якога з'яўляецца Сергей Кавальчук. Міністр запатрабаваў даказаць лаяльнасць рэжыму. Стасевіч пагадзіўся і запісаў пакаяннае відэа па сцэнары Чынушы. Але па меркаванню Кавальчука футбаліст у роліку выглядаў непераканаўча. Тады той з'ехаў у Казахстан. У АТРАУ пры дапамозе трэнера Віталя Жукоўскага зноў спрабаваў даказаць сваю лаяльнасць. Перад матчам з АКТБ Стасевіча ўзнагародзілі за рэкордную колькасць матчаў на найвышэйшым узроўні сярод беларусаў. Канешне, пад чырвона-зялёным сцягам. Такі перформанс яшчэ больш разлаваў Кавальчука. Маўляў, гулец з чорнага спісу не заслугоўвае такой пашаны. Але цяпер Стасевіч у Беларусі. І ў БТ думаюць, як атрымаць для легенды прабачэнне, каб ён змог згуляць за барысаўчан у гэтым сезоне.